Кніга Лявіт, раздзел 4. Прамовіў Господ Маісею, кажучы: «Гавары сынам Ізраіля, калі душа зграшыць праз няўвагу і ўчыніць што-небудзь з уліку ўсіх тых прыказанняў Господа, што ён загадаў, каб не рабілі. Калі граху дапусціцца памазаны святар, так што яго віна спадае на народ, то складзе ён за свой грэх у ахвяру Господу маладога бычка, без заганы, як перамольную ахвяру за грэх. Хай прывядзе яго да дзвярэй палаткі сустрэчы перад Господам і пакладзе руку на галаву яго, ды заб'е яго перад Господам. Потым хай памазаны святар зачэрпне крыві таго бычка і ўнясе яе ў палатку сустрэчы. І калі памочыць святар палец у крыві, то хай пакропіць ёю 7 разоў перад Господам, перад заслонай месца святога. І хай пакладзе ад гэтай крыві на рогі ахвярніка пахкага каджэня перад Господам, які ў палацы сустрэчы, а рэшту крывы бычка хай вылье ён на падножжа ахвярніка цэласпальных ахвяр перад уваходам у палатку сустрэчы. І хай выцягне з бычка ахвяры ўвесь тлуш, як той, што пакрываў усё нутро, так і ўвесь тлуш, які прылягае да вантробаў. І абедзве ныркі разам з тлушчам, які над імі каля вантробаў, ды аддзеліць сальнік печані, што каля нырак. Такім жа чынам, як аддзяляецца тлушч бычка ахвяры прымірэння, і спаліць святар гэта на ахвярніку цэласпалення. А скуру цаляці, усё мяса, галаву, ногі і нутро і нячыстасць. Усяго бычка хай вынесуць па-за лагер на чыстае месца, дзе звычайна высыпаюць попел, і там хай спаляць агнём на дравах у месцы высыпання попелу. Калі ўся супольнасць Ізраіля зграшыць праз няўвагу і схавана гэта будзе перад вачыма сабрання, і ўчыніць яна тое, што супраць прыказання Господава, і прывініцца, а потым яна зразумее грэх свой, ды хай супольнасць складзе ў ахвяру за грэх бычка і хай прывядзе яго да дзвярэй палаткі сустрэчы. Тады старэйшыны супольнасці народа ускладуць рукі на галаву яго перад Господам, і той бычок будзе забіты перад Господам. Памазаны святар унясе ў палатку сустрэчы частку крыві яго. Пасля памочыць палец у крыві, ды накропіць 7 разоў перад заслонай, і памажа той крывёю рогі ахвярніка, які перад Господам, у палацы сустрэчы, а астатнюю кроў вылье на падножжа ахвярніка цэласпалення, які ля ўваходу ў палатку сустрэчы. А ўвесь тлушч яго аддзеліць і спаліць на ахвярніку. І зробіць з гэтым бычком тое, што робіць ён з бычком ахвяры за грэх. Так павінен зрабіць з ім. Так ачысціць іх святар і будзе спагадны Господ да іх. Вынесе самога бычка па-за лагер і спаліць яго так, як папярэдняга бычка. Гэта ахвяра за грэх супольнасці. Калі зграшыць начальнік і дапусціцца праз няўвагу чагосьці з ліку таго, што забараняецца паводле закону Господа, Бога яго, дык гэтак правініцца, то калі будзе даказаны грэх яго, хай прывядзе ён у ахвяру Господа казла без заганы. Паложыць ён руку сваю на галаву яго, ды заб'е яго на месцы, дзе звычайна забівае ахвяры цэласпалення перад Господам. Гэта ахвяра за грэх. І памочыць святар палец у крыві ахвяры за грэх, ды памажа ёю рогі ахвярніка цэласпалення, а рэшту крыві вылье на падножжа яго. А тлушч яго спаліць зверху, падобна як тлушч ахвяры прымірэння. Так вось ачысціць яго святар ад граху яго, ды будзе яму даравана. Калі якая душа паміж народа зямлі праз няўвагу зграшыць тым, што учыніць штосьці з таго, што забаронена законам Господа, і правініцца, то калі будзе выяўлены грэх яго, хай прывядзе казу без заганы. Пасля ўскладзе руку на галаву ахвяры за грэх, ды заб'е на месцы ахвяры цэласпалення. Святар возьме пальцам сваім крыві і памажа ёй рогі ахвярніка цэласпалення, а рэшту вылье на падножжа яго.
Потым адзеляць увесь тлуш так, як звычайна аддзяляецца тлуш ахвяры прымірэння, і спаліць яго святар на ахвярніку на мілы пах Господу. Так ачысціць яго святар і будзе спагадны Господ. А калі хто захоча скласці ў ахвяру за грэх авечку, той хай прывядзе авечку без заганы. Ускладзе руку на яе голову, ды заб'е яе на месцы, дзе звычайна забіваюць ахвяры цэласпалення. Потым возьме святар пальцам сваім крыві і памажа рогі ахвярніка цэласпалення, а рэшту выле на падножжа ахвярніка. А ўвесь тлуш аддзеліць, як аддзяляецца тлуш авечкі, што забіваецца як ахвяра прымірэння, ды спаліць на ахвярніку на агнявых ахвярах Господу. Так ачысціць яго святар ад граху яго і будзе яму даравана.